Этапы вызволения палітвязняў, так бы мовіць, освобождения, як гэта называюць турэмшчыкі гэтыя. За гэтыя 4 гады ўжо сфармаваўся своеасаблівы графік. Чалавека пачынаюць катаваць, і ў пэўны момант да яго прыводзяць і прапановваюць пісаць памілаванне. Калі чалавек, першы этап катавання, ён не здаецца, яго працягваюць катаваць далей. Катуюць, прыходзяць опять зноў просяць патрабуюць гэтага памілавання, прашэння памілавання, так. Калі ты не напішаш, ты ніколі адсюль не выйдзеш. Ты не пабачыш сваіх дзяцей, твои дзеці будуць расці без цябе. Гэта тыя словы, якія чула я ад прадстаўнікоў ДЭН. Калі ўжо чалавек прайшоў праз прашэнне памілавання, інтэрв'ю у шмат якіх выпадках. Заключны этап, каб чалавека канчаткова, напрыклад, як яны думаюць, там зламаць, дыскрэдытаваць, каб чалавек, выйшаўшы з гэтай лукашэнкаўскага гулагу, ўжо нават і памысліць не мог аб нейкай палітыкі, баяўся, яго прымушаюць падпісаць паперу аб канфідэнцыйным супрацоўніцтве. Я заявляю, что я писала гэтыя паперы, разумеючы, что могу ніколі не выйсці за гэтых кратаў. Першую паперу я написала, знаходзячыся у ИК-24 24 снежня, і другую паперу я подписала ўжо ў берасці, калі я прыйшла ў ГУБОПе, гэта было 3 лютага. Ну, на наступны дзень я заявила. Таму я гэтай заявай, я дэзавуюю гэтае падпісанне. Гэта было, гэта з майго боку, гэта быў такі тактычны ход. Папера, якую падпісвалі, скажем так, у многіх тоталітарных рэжымах, гэта што, гэта называецца стукачество. То есть я спагаджаюся, там присваивается там псевдоним, я, до речі, раскрыю свой псевдоним, Эдельвейс. Эдельвейс, так. Ось. То бок у колонії я там зобов'язуюся, наприклад, там доносить, які настрої у осуджених, там, особливо під час виборів, там, і ще щось. Ну, а у ГУБОПіку это уже, практично то же самое, то есть это внедрить там человека, наприклад, и человек будет просто давать информацию. Домова о конфиденциальном супрацоўніцтве называется. То есть недостатково просто протримать человека в этой катавальне, зламать его, подорвать ему психичное и физическое здоровье, довести фактически до инвалидности. Треба еще принизить таким чином, как человек, как бы мовить, свои идеалы, просто здрадил своим идеалам, и как подписал, безумовно, уже там и недовер, и все это. То есть я чула, что шмат кого з паліцняволеных прымусілі гэта зрабіць. І я закликаю усіх, хто може, хто має таку мудрість, так само публічно обвергнути, завоювати ось це підписання. І гэтым мы вырываем зброю з рук гэтых катаў, бо гэта сапраўды такі маральны ціск на чалавека, гэтае падпісанне. І толькі публічнае прызнанне, публічнае завоюванне гэтага падпісання, гэта вырваць з рук катаў гэтую зброю.